Частка трэцяя. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Мінеапаліса. Пры кожным узлёце, кожнай пасадцы, калі самалёт нахіляўся ў бок, я маліўся, каб мы разбіліся. У гэты момант, калі мы на валаску ад смерці, бездапаможныя чалавечкі, як селядцы напханыя ў бляшанку, бессань змяняецца дрымотай. Вось так я і пазнаёміўся з Тайлерам Дэрдэнам. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Чыкага, Нью-Йорка, Бостона. Тайлер падпрацоўваў кінамеханікам. Па складзе характару Тайлер мог працаваць толькі ўначы. Калі захварэе хто з асноўных кінамеханікаў, яму тэлефанавалі з прафсаюза. Адны людзі совы, іншыя жаўрукі. Я жаўрук і магу працаваць толькі ўдзень. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Вашынгтона. Калі раптам памрэш у камандзіроўцы, сума страхоўкі павялічваецца ўтрая. Я маліўся на ўраган. Я маліўся, каб у турбіны зацягнула пеліканаў, каб адкруціліся шрубы або заледзянелі крылы. Пры ўзлёце, калі самалёт прыціскаўся да ўзлётна-пасадачнай паласы і закрылкі адкідаліся ўверх, спінкі нашых крэслаў у вертыкальным становішчы, адкідныя столікі складзеныя, уся ручная паклажа на багажных паліцах над галавой і ўсе цыгарэты пагашаныя, калі самалёт набліжаўся да канца ўзлётнай паласы, я маліўся, каб мы разбіліся. Прачынаешся ў Вашынгтоне. Тайлер сядзеў у апаратнай і пераключаў праектары ў самых старых кінатэатрах. Рабіў пераход з поста на пост. У апаратнай заўсёды два праектары і адзін з іх працуе. Я ведаю гэта, бо Тайлер гэта ведае. У другім праектары ўжо заражаная шпуля з наступнай часткай фільма. Бальшыня стужак складаецца з 6-7 такіх частак, што круцяць па парадку. У новых кінатэатрах іх усе склейваюць у адну вялікую 1,5-метровую бабіну. Таму другі праектар не патрэбны і не трэба пераключацца сюды-туды. Пстрык – першая стужка, пстрык – другая стужка на другім праектары, пстрык – трэцяя стужка на першым і гэтак далей. Пстрык – прачынаешся ў Сіэтле. У самалёце я вымаю ламінаваную інструкцыю з кішэні крэсла і разглядаю на ёй людзей. Вось жанчына з цёмнымі распушчанымі валасамі плыве пасярод акіяну, прыціскаючы да грудзей падушку. Вочы шырока расплюшчаныя, але на твары 0 эмоцыяў. На другім малюнку людзі, спакойныя як індыйскія каровы, цягнуцца да кіслародных масак, што звісаюць са столі. Гэта, мабыць, аварыя. Прачынаешся ў Дэтройце. Стары кінатэатр новы. Каб перавесці фільм у іншы кінатэатр, Тайлер мусіць зноў падзяліць стужку на 6-7 частак, упакаваць іх у рулоны і скласці ў 2 шасцікутныя сталёвыя кантэйнеры з ручкамі. Падымі адзін такі, і звіх пляча табе гарантаваны. Такія яны важкія. Акрамя таго, што Тайлер працуе кінамеханікам на прафсаюз, ён яшчэ і падпрацоўвае афіцыянтам у крутым гатэлі ў цэнтры горада, абслугоўвае банкеты. Не ведаю, колькі ўжо часу Тайлер працаваў начамі, калі я не мог заснуць. У старых кінатэатрах, дзе фільм круцяць два праектары, кінамеханік павінен пільнаваць, калі пераключаць праектары, з дакладнасцю да долі секунды, каб гледачы не заўважылі, дзе заканчваецца адна частка і пачынаецца другая. Трэба сачыць, калі ў правым верхнім куце экрана з'явяцца белыя кропкі. Гэта сігнал. Глядзі уважліва, і калі ўбачыш іх, значыцца стужка вось-вось скончыцца. Кінамеханікі называюць іх прапаленамі. Першая белая кропка – 2-хвілінная гатоўнасць.
Трэба запусціць другі праектар, каб ён набраў абароты. Другая белая кропка – 5-секундная гатоўнасць. Ты стаіш, хвалюешся паміж праектарамі. У апаратнай нясцерпна горача ад ксенонавых лямпачак. Глянеш на іх наўпрост, можаш саслепнуць. На экране мільгае першая кропка. Гук у кіно ідзе праз вялікі дынамік за экранам, але апаратная кінамеханіка гукаізаляваная, каб у зале не было чуваць ляскату зорачак, што круцяць стужку праз аб'ектыў з хуткасцю амаль 2 метры за секунду. 30 кадраў на метр, 60 кадраў за секунду, што ляскочуць нібы шматствольныя кулямёты Гетлінга. Ты стаіш між двума запушчанымі праектарамі і трымаешся за ручкі заслонак на іх. У зусім старых экземплярах у гэты момант сігнальны званок папярэджвае пра пераключэнне праектара. Нават у фільмах па тэлебачанні белыя кропкі ўсё адно застаюцца, нават на відэа ў самалётах. Чым больш стужкі намотваецца на прымальную бабіну, тым павольней яна круціцца, а падавальная наадварот хутчэй. Калі стужка сканчаецца, падавальная бабіна круціцца так хутка, што звініць сігнальны званок. Рыхтуйся пераключаць праектары. У цемры апаратнай горача ад ксенонавых лямпачак у сярэдзіне праектараў і звініць сігнальны званок. А ты стаіш сабе між праектарамі, рукі на ручках заслонак, і сочыш. Мільгае другая кропка. Лічыш да 5, апускаеш адну заслонку і адначасова падымаеш другую. Пстрык, фільм працягваецца. Ніхто ў зале нічога не заўважыў. Калі на падавальнай бабіне ёсць званок, можна крыху падрамаць. Кінамеханікі заўжды займаюцца тым, чым па ідэі займацца не павінны. Але званок ёсць далёка не ў кожным праектары. Дома часам прачынаешся ўначы ад жаху, што заснуў у апаратнай і прапусціў пераход. Гледачы будуць лаяцца, ты сапсаваў кіно іхнай мары. І разам з дырэктарам кінатэатра будуць абрываць тэлефон у прафсаюзе. Прачынаешся ў Сан-Дыега. У кожнай вандроўцы з табой цуд маленькага жыцця. У гатэлі маленькія кавалкі мыла, маленькія пакецікі шампуню, маленечкія порцыі крэму, маленечкія флаконы паласкальніка для рота, аднаразовыя зубныя шчоткі. Паспрабуй уціснуцца ў звычайнае самалётнае крэсла і адразу адчуеш сябе волатам, бо плечы ў цябе робяцца занадта шырокімі, а ногі раптам вырастаюць нібы ў Алісы з краіны цудаў на некалькі кіламетраў і ўжо кранаюць ногі пасажыра наперадзе. А вось і абед. Маленькі набор «Збяры кураня». Такая сабе забаўка, каб хоць нечым заняць пасажыра ў палёце. Загараецца надпіс «Зашпіліце рамяні бяспекі» і з дынамікаў чуецца. Калі ласка, заставайцеся на сваіх месцах. Прачынаешся ў Чыкага. Часам Тайлер падхопліваецца ўначы ад жаху, што не пераключыў праектара, што стужка парвалася або саслізнула, і зорачкі дзіравяць гукавую дарожку. І пасля, калі святло ад ксенонавай лямпачкі праходзіць праз гэтыя дзіркі ў гукавой дарожцы, замест словаў чуваць толькі «фыр-фыр-фыр», як ад прапеллера. Што яшчэ нельга рабіць кінамеханіку? Тайлер выразае з фільмаў найлепшыя кадры і робіць з іх слайды. Кожны памятае першы фільм з поўнай агалёнкай у выкананні Энджы Дыкенсон. Пакуль гэты фільм дайшоў з кінатэатраў заходняга ўзбярэжжа да ўсходняга, сцэна з аголенай Энджы знікла. Спачатку адзін кінамеханік узяў сабе кадр, потым другі. Усе хацелі слайд з аголенай Энджы Дыкенсон.
А калі парнаграфія трапіла ў кінатэатры, гэтыя кінамеханікі назбіралі сабе такія калекцыі слайдаў. Легенды хадзілі. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Сіэтла. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Лос-Анджелеса. Самалёт сёння амаль пусты, таму можна спакойна падняць падлакотні і расцягнуцца. Можна выпрастацца, легчы зігзагам, разагнуць калені, спіну, раскінуць рукі, разлегчыся на 3 ці 4 сядзенні. Я пераважу гадзіннік на 2 гадзіны назад ці на 3 наперад. Ціхаакіянскі, горны, цэнтральны або ўсходні пояс. Гадзіна туды, гадзіна сюды. Гэта нашае жыццё, і яго ўсё менш з кожнай хвілінай. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Кліўленда. Прачынаешся ў Сіэтле, зноў. Ты кінамеханік, ты стомлены і злосны. Але, што горш, табе нудна. Так нудна, што ты бярэш які-небудзь кадр з чужых порнакалекцыяў, прыхаваных у кабінцы, і даклейваеш чырвоны ўсторкнуты чэлес або разяўленую вільготную похву буйным планам у стужку. Вось, напрыклад, кіно пра прыгоды жывёлак. Недзе ў дарозе сям'я забываецца на ката і сабаку, і тыя самі шукаюць дарогу дадому. На 3-й шпуле, акурат пасля таго, як кот з сабакам пад'елі са сметніцы і гавораць па-чалавечы, праблісквае велізарны струк. Тайлеравы штукі. Кожны кадр знаходзіцца на экране 1/60 секунды. Падзялі секунду на 60, столькі доўжыцца эрэкцыя. Гледачы жуюць свой попкорн, а над імі тырчыць жудасны, слізкі чырвоны струк у 4 паверхі велічынёй. І ніхто яго не бачыць. Зноў прачынаешся ў Бостоне. Гэтае падарожжа сапраўдны жах. Калі мой бос не хоча ехаць на нейкую сустрэчу, ён пасылае мяне. Я ўсё занатоўваю. Мы з вамі яшчэ звяжамся. Ёсць у мяне адна формулка на ўсе выпадкі жыцця. Сакрэтная. Нічога складанага, звычайная арыфметыка. Тэкставая задачка. Напрыклад, новая машына, выпушчаная маёй кампаніяй, едзе з Чыкага на захад з хуткасцю пад 100 км за гадзіну. Тут закліньвае задні дыферэнцыял. Машына трапляе ў аварыю і згарае разам з усімі пасажырамі. Пытанне. Ці павінна мая кампанія праз гэта адклікаць усю серыю? Бярэш колькасць прададзеных аўтамабіляў А, памнажаеш на імавернасць аварыі Б і памнажаеш на сярэднюю суму кампенсацыі без судовай працэдуры С. А памножыць на Б памножыць на С роўна Х. Такія будуць выдаткі, калі не адклікаць прадукцыю. Калі Х большы за выдаткі на адкліканне, мы адклікаем усю серыю аўтамабіляў і ўсе застаюцца жывыя здаровыя. Калі Х меншы за выдаткі на адкліканне, тады не адклікаем. Куды б я не паехаў, паўсюль мяне чакаюць абгарэлыя і пакарабачаныя каркасы аўтамабіляў. Я ведаю ўсе гэтыя хітрыкі, хай толькі паспрабуюць мяне звольніць. Гатэль, рэстаран. Паўсюль я спрабую завязаць маленькае сяброўства з суседзямі. Ад Бостона да Сан-Дыега, ад Сан-Дыега да Дэтройта. Я каардынатар па адкліканнях, кажу я сваім аднаразовым сябрам насупраць. Але я збіраюся зрабіць кар'еру пасудамыйніка. Зноў прачынаешся ў Чыкага. І Тайлер пачаў даклеіваць парнуху куды толькі можна. Струкі буйным планам, набрынялыя крывёю похвы на ўвесь экран велічынёй у 4 паверхі, у самы разгар танца папялушкі і яе чароўнага прынца. І людзі глядзелі, і ніхто не скардзіўся. Людзі далей елі і пілі, але нешта было не так. Ім робіцца млосна,
Яны пачынаюць плакаць, самі не ведаючы з чаго. Толькі Калібры магла б заспець Тайлера за гэтым. Прачынаешся ў аэрапорце імя Джона Кеннеді. Падчас пасадкі я ператвараўся ў маленькі клубок нерваў, калі адно шасі з глухім стукам датыкаецца да зямлі, і самалёт нахіляецца так, быццам вагаецца, ці то яму сесці, ці то перакуліцца. У гэты момант мне пляваць на ўсё. Паглядзець на зоркі і памерці. Пляваць на багаж, на ўсё пляваць. На непрыемны пах з роту. За вокнамі цемень. Недзе адзаду равуць турбіны. Самалёт хіліцца на бок. Турбіны равуць. Больш не давядзецца афармляць справаздачаў па камандзіроўцы. Для аплаты выдаткаў звыш $25 неабходныя чэкі. Больш не давядзецца стрыгчыся. Глухі стук, і другое шасі апускаецца на зямлю. Сотні рамянёў бяспекі расшпільваюцца на стаката. І твой адрэналінавы сябар, побач з якім ты ледзь не памёр, кажа: «Спадзяюся, вы паспееце на свой самалёт. Ага, я таксама». Вось і мінула тваё імгненне, а жыццё працягваецца. Неяк так, зусім выпадкова я і сустрэў Тайлера. Я тады быў у адпачынку. Прачынаешся ў міжнародным аэрапорце Лос-Анджелеса. Зноў. Я сустрэў Тайлера на нудысцкім пляжы. Стаяў канец жніўня, а я заснуў. Тайлер быў голы і потны, увесь у пяску. Мокрыя тонкія валасы спадалі яму на вочы. Тайлер даволі доўга сноўдаўся побач, перш чым мы пазнаёміліся. Ён выцягваў з вады бярвёны, прынесеныя прыбоем, далей на пляж. Ён ужо ўкапаў у мокры пясок 4 бярвёны, вышынёю амаль з яго самого, паўколам, за 5 сантыметраў адно ад аднаго. Калі я прачнуўся, Тайлер цягнуў 5-е. Ён выкапаў яміну ля аднаго канца бярвяна і пачаў падымаць другі, пакуль яно не ўвайшло ў яміну і не стала амаль вертыкальна. Прачынаешся на пляжы. Акрамя нас там нікога больш не было. Затым Тайлер правёў палкай па пяску рысу за пару метраў ад канструкцыі і зноў стаў трамбаваць пясок, каб выраўняць бярвяно. Акрамя мяне ніхто больш гэтага не бачыў. Тайлер гукнуў: «Не ведаеш, якая гадзіна?» Я заўсёды нашу гадзіннік. «Не ведаеш, якая гадзіна?» «Дзе?» – запытаўся я. «Тут і цяпер», – адказаў Тайлер. Было 16:06. Праз нейкі час Тайлер сеў па-турэцку ў цені ўкапаных бярвёнаў. Ён пасядзеў так пару хвілінаў, затым узняўся, паплаваў, нацягнуў тэніску, спартовыя нагавіцы і ўжо сабраўся сыходзіць. Мне карцела спытаць. Мне хацелася ведаць, чым займаўся Тайлер, пакуль я спаў. Калі б я прачнуўся ў іншым месцы ў іншы час, ці мог бы я прачнуцца іншым чалавекам? Я запытаўся ў Тайлера, ці не мастак ён. Тайлер паціснуў плячыма і растлумачыў мне, што ўкапаныя бярвёны знізу шырэйшыя. Затым паказаў рысу на пяску і патлумачыў, як ён замерыў па ёй цень ад кожнага бярвяна. Часам прачынаешся і не ведаеш, дзе ты. У Тайлера атрымаўся цень велізарнай рукі. Толькі цяпер вялікі палец быў у 10 разоў карацейшы за астатнія, даўгія, як у Носферату. Але дакладна а палове 5-й, казаў Тайлер, рука была сама дасканаласць. Усяго на 1 хвіліну. І 1 хвіліну Тайлер сядзеў на далоні, створанай ім дасканаласці. Прачынаешся ў нідзе. Хопіць і хвіліны, казаў Тайлер.
Хай чалавек аддасць дзеля яе ўсе сілы, але адзіная хвіліна дасканаласці таго вартая. Імгненне – гэта найбольшае, чаго можна чакаць ад дасканаласці. Прачынаешся і досыць. Яго звалі Тайлер Дэрдэн. Ён быў кінамеханікам, сябрам прафсаюза, а таксама працаваў афіцыянтам у гатэлі ў цэнтры горада. Ён пакінуў мне свой тэлефон. Вось так мы і пазнаёміліся.